Усім прывітанне з Пінску. Зараз мы пройдземся па яго старадаўнім вулачкам і я пастараюся перадаць дух гораду. Пінск – гэта перліна Палесся. Вуліц у старым горадзе шмат і ўсе яны пешаходныя. З брукаванкай такой прыгожай. Продаюцца карціны, сувеніры. Горад дужа чысты і вельмі зручны, таму што тут усюды ёсць дзе прысесці. Скамеек ужо не пашкадавалі на кожным кутку. Вось гэта пінскі тэатр і маляўнічыя расліны вакол. Тут ёсць дзе схавацца ў цень ад гарачыні. І ёсць, як я ўжо сказала, дзе прысесці. Калі прайсці па гэтай вуліцы, то будзе гасцініца, з якой якраз такі мы вуліцу ноччу і бачылі. А вось гэта помнік архітэктурны, дом Бутрымовіча. Пінскі дзяржаўны універсітэт, гістарычныя будынкі. І зараз пакажу ўзбярэжжа Піны. А калі назад павярнуцца яшчэ, вось там краны, гэта рачны порт. Рэчка Піна, на якой знаходзіцца Пінск, далей упадае ў раку Прыпяць. Рака Прыпяць мае каля 800 прытокаў у выглядзе рэк і ручаёў, а таксама Палессе мае каля 2500 азёр. Бывай здаровым, Палессе. Да пабачэння.